У семінары вучобе па кіраванні і распараджэнні дзяржаўнай маёмасцю, а таксама па уцягненні ў гаспадарчы абарот будынкаў, якія доўгі час не выкарыстоўваліся, узялі ўдзел каля 60 чалавек. Гэта старшыні і спецыялісты сельвыканкамаў 6 раёнаў Брестской области. Сегодня мы проведем этот семинар совместно с облимущества, проедем по каждому предприятию, пообщаемся с каждым руководителем. Он расскажет полностью от А до Я, полностью становления, какие проходили пути, где какие скрытые подводные камни, потому что результат работы – это созданные рабочие места, экспорт продукции, заработная плата – это вершина айсберга. Толькі за апошнія 3 гады ў Баранавіцкім раёне ў гаспадарчы абарот уцягнута 37 аб'ектаў дзяржмаёмасці. А дзякуючы гэтаму створана каля 1000 новых працоўных месцаў. Пры гэтым на большасці з аб'ектаў былі арганізаваны вытворчыя прадпрыемствы. У раёне робяць стаўку менавіта на іх для дыверсіфікацыі рынку працы і памяншэння цыклічнасці ў занятасці сельскага насельніцтва. Так, да прыкладу, у аграгарадку Лясная на плошчах былой мэблевай фабрыкі зараз працуюць адразу некалькі перспектыўных вытворчасцяў, якія отгружают продукцию на экспорт. Мы сделали ремонт основного корпуса, где производим сейчас работы. Привлекли кредитные ресурсы в размере 174 тысяч. Закупили оборудование, аспирационную систему. И в 2017 году, в мае, это практически год назад, выпустили первую продукцию на экспорт. Первые покупатели были у нас литовцы, украинцы, а сейчас на данный момент работаем только Бельгия, Голландия. Яшчэ адзін добры прыклад уцягнення ў гаспадарчы абарот некалькіх гектараў плошчы былога калгаса. Тут цяпер буйная фермерская гаспадарка вырошчвае шампіньёны. Калектыў больш за 200 чалавек, і зараз реализуется инвестпроект по повышению вытворчасці. Продолжается строительство уже второй очереди, которую мы планируем закончить летом. И дополнительно будет создано еще 30 рабочих мест. Знаёміцца са станоўчым вопытам розных раёнаў практыка карысная, лічаць арганізатары семінара. Таму што маёмасць, якую можна было б эффективно выкарыстоўваць, ёсць паўсюды. На сегодня, да, у нас есть графики, планы вовлечения. Стараемся мы их максимально наполнять, потому что, как я говорю, задача стоит включать в эти планы все неиспользуемые объекты. Пока вовлечено в хозяйственный оборот около 20% объектов, которые присутствуют в планах на этот год. У хуткім часе падобны семінар вучоба пройдзе ў Пінскім раёне. Алена Ракуць, Олег Завадскі, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».